Оль, за тры гадзі Лукашенко правё прэсовую канферэнцыю з журналістам у Менску. Паводле яго гэта ЗША не жадае міру ва Украіне, дэ прапанаваў байдену прыехаць у Менск на перамовы з Пуціным. Падрабязня мяркуем тэму з палітычным аглядальнікам Віталём Цханковам Вітаю До. Нечакана Лукашенко сабраў прэсовую канферэнцыю яна не была анансаваная Навошта на вашую думку пост сталала такая патрэба цяпер. Ну першая канене такі максімальны відавочны адказ гэта наперрэдні сустрэчы з пуціным чарговы раз паказаць сваю максімальную лаяльнасць усе сённяшніягоныя заявы дэмонстравалі як ён ну сіляк просто показывал сваю максімальную данасць сімтым тезісам кремлёўскай ідэалогіі кремлевўскім натывам які ён паўтарял і што Путін такі хорошы і што у Пут такі мудрый что Ро россия не можа проиграць и что они сами хотели напасть это не мы виноваты они сами хотели напасці то что россияя хочетча миру и я готов быть поссяреддніником да миру карацей восьось якалісці написал такі текст где сказал что зараз лукашенко выконывая скажем так пасаду пресс-секретаря кремля лепш чем сам пресс-секретар песко бо он весь час говоритьць тое что кремль хо почу і ват часам тое что рымлю самому неёмка яшчэ по нейкі прыша гаварить то лукашенко з якога что называется няма чого уже губляць в сэнсе репутацыі на вот параўнанні с Пуціным можа гавары любую дурноту абы гэта падабалася крымлю так что вось ну засёды есть накапіліся нейкіе заявки за межным журналістам можно накаплівались там месяцаами на інтерв'ю ён решил все гэта патрэбны момант вынести якраз перад сустрэчу не ведаем про что там будзе сустрэча Мачыма зноў такие будуць нейкіе неприемные там Мачыма варыантты для лукашшенки он вырашил вот так продухіліть Мачыма неприемности тым что еще раз а, ну обнятьць я бы назвал так задушить в обдымках Путина показать свою максимальную лояльнасць кажучи такой мови якую лукашенко любіць он всякие сексуальные наратывы частым ужживая <головіць> так вот облизать все что можно Путу каб бы того не было сил что нибудь кепское зрабіць а навошта лукашенко выконваць гэтую ролю пресс-сакратара путина ці ён пераследу якія с свои карысныя мэты ну, во-перше его няма іншага выйсця і ён зараз такой залежнасці ад россии якой не было ніколі гістор незалежной беларусі по-другое ну калі москва будем так меркаваць штосьці ад лукашэнкі патрабуе хоча что ему не вельмі падабаецца ну, напприклад весці войскі беларускі удзельнічаць разом в нападе на украіну больше актыўна непасредна лукашенко раз дляго это будет політычной катастрофы и принессе шмат праблемаў то ён в адказ Ну робіць такие жесты то там в абхазию приедет то там недзе заявіць то весь час заявляю про падтрымку Росси и он як бы этом говорить я готов рабіць все что вы пожидаете только вот нет это давайте я вот лев буду вас расхваливать Ле буду показывать які один непаўторные отда лояльны союзник як можно гублятьць отштурховывать такого союзника а тым больше не все ведаем может справды розныя версии какие час возникают что москва можа хочу уже поставить замест лукашенко некого расроссийскского ці беларускаго генерала который был бы не просто лояльная просто был бы гагуляляййтеом абсалютным и лукашенко этого боится доказыва не трэба меня менять я хороший mm -hmm. подчас сённяшней пресс-конференции замежных сми александр лукашенко закранул тыамо нападу Россия на украіну на ягоную думку гэта было неуварванне говорить о вторжении А я считаю, что не вторжение. Я, извините меня, был почти главным действующим лицом в 14-15 там, там, годах, когда начались столкновения России и Украины. Я был абсолютно в теме, никто больше в этой теме не был, потому что и позицию России Путина, и позицию Украины Порошенко, э, они у меня были на столе, я все это видел. И я много раз рассказывал о том, как могло бы это все закончиться, о чем меня просил Путин, и я доводил до Порошенко. И что отвечал Порошенко, я доводил до Путина. Метался между двумя, чтобы этого не произошло. Поэтому это не вторжение. Украинские власти сами спровоцировали эту операцию. Надо было тогда договориться с Россией о том, чтобы не было этой войны. Гот таму мы таксама чулі падобную рыторыку, што э, вось вораг ва Украіне Рыхтуецца, магчыма, напад на Беларусь. Э, і цяпер гучыць таксама ледзь не пра ракетныя удары з боку Украіны. Чаму мы чуваем такую рыторыку, це азначае гэта пра нейкія планы зноў вялікага наступу з тэрыторыі Беларусі магчыма. бо Лукашенко нібы запэўніў, што рэзервістаў ён не збіраецца выклікаць бирать ну по-першее по егоных репліках можно сказать что мы живем докладней лукашенко живве в свете орреала где мир эта война правдада это неправда и гэтак далей любовь гэта ненависти и так далее и калі он ка что гэта не была аггрессия это не была война это не было вырвание этого той самый 1984 год знакаміты в вор Орела, які стал класікай. І наконт таго ці рыхтуецца нападс тэрыторыі Беларусі, Ну мы это адмірков справды пачынаючы з 24 лютага мінулого года уже хутка будзе год. І апошнія тыдні, напрыклад месяцы даволі актыўна пра магчымасць такога папярэджваюць украінскія афіцыйныя асобы, Чого раней не было. Разаам з тым э, яны называлі ўжо нейкія лічбы там у студзені, студеньжо прайшоў. Ну няма ніякай гарантыі, што пройдзе люта ізноў нічога не зменіцца. Але разам з тым іхні заявай не маюць такі сэнс, ну, акрамя такога скаж ідэйнага, папярэдзіць так яшчэ, ён сэнс такі чыста ну, сапраўды ваенны, каб быць гатовымі і каб папярэдзіць прадухіліце папярэдзіць беларускае кіраўніцтва, што іх можа чакаць вельмі рашучы адказ кашенко свою чаргу нам повторяя вот гэты их два меседжа мы мирные мы самиамі войны не хочам мы не удзельнічаем хотя паводле всехх міжнародных правілаў закона какраз беларусікая представила тэрриторыю для агрэсі на саудельльник в этой агрэсіі но все-таки нам так показ социлогія большасці беларускіх грамадзяна не воспрымае беларускую ролю так ну и в этом месте по логіика покольки беларускія войскі не были прысталены а только что бел беларускарусская не ну, равніста представіла там аэропорты тэрыторыю гэта как бы для большасці нават беларусаў не з'яўляется вось свечанем того что белеларусь ступила войну так что вот на гэтым апошнім э, рыдуці он трымается заявляю что мы не воюем и мирные там нации плюс конечно заявляю что вось мы только э, можем только в адным выпадку калі на нас нападуть Ну он як бы открывая себе и гэтую дорогу что калі все-таки кремль москва прымусіць беларускае войска прымаць уделл войне то Ну, тады можно хусенька обставить якую месь провокацыю нават можа не самим можа этой русскі там займутся і, і представить ситуациюаю так нібыта Украина напала і вымушана была белларусь ну офіцыльная Беларусь цяперашні беларускі режим вымушаным был дзейнічаць в адказ гэта будзе на той вариант калі все-таки на примусить его ну я весь этот год заявлял и до да, апошнего все-таки буду при своим меркаваннии что лукашенко сам этого не хочет бо он разумею накольки катастрофічные наступцы для его політыично буду коли белорус ступить войну до речи это разумеюсь не только там ну некая абстрактные аналитики а то что показывать розные голосования на розных платформах там в интернете той большая белорусов на сёння ну не верыть то что лукашенко дошли белорусские войски на территории украины при гэтым что может поранейшему будет дапамагаць расейцам як раней але вось ему удастся нейкім чынам пазбегну таго каб беларускае войска непасрэдна удзельнічала войне на украінскай тэрыторыі яшчэ адзін кавалак паслухаем ягонага адказу наво джо байден едзе ў польчу таким пытанням задаўся на сённяшняй пресс-конференцэнцыя александр лукашенко ён запрасіў прэзідэнты сша до да сябе ў менск каб той на тэрыторыі беларусі сустрэўся з прэзідэнтам рас россии владимиром путинным давайте послухаем а зачем байден едет польшу Разве это не вопрос? Вопрос. Что ему здесь делать? Зачем Польшу, именно в Польшу, в Германию, в Великобританию поехал? Но мы не паримся по этому поводу. Если у него есть желание, вы ему передайте там по своим каналам. Мы его в Минске готовы принять и серьезно поговорить. Если он хочет мира в Украине. И даже Путин подлетит в Минск и встретимся здесь втроем. Два агрессора и миролюбивый президент. Почему нет? Ради прекращения войны. Вот если он хочет прекратить войну, с Польшей сюда рядом. Я самолет пришлю, если что. Воин. Его примем. У нас море международных аэропортов. Его э, борт здесь номер один приземлится. Было ж когда-то, Клинтон прилетал на подобном самолете. И вот здесь, в вашем присутствии. Втроём. Я вам гарантирую, что Владимир Владимирович Путин сюда приедет. Мы втроем сядем и решим всю проблему. Все проблемы решим здесь. Нет, он сюда не поедет. А ради прекращения войны, ради того, чтобы не гибли люди, стоило бы, он останется у Польши. Потому что Польша – гиена Европы. И она сегодня, прежде всего, занимает вот эту… самую активўную ролю граюць по эскалацыі вайны в Україніне зноў жа чуем два так таких меседжа Польча гіена Єўропы э, дзе ўсё зло і тое што байденкааль ласка прыязджае з надзем да, цяшко... табе перамоы навошта перадацыя Лукашэнка... маць нейкую усмешку слухаючы гэтай словы э, э, да, быцьбендер там Нваюкі в мінск прыязджаеце міжнародны турнір Я, байден и Путин так так вот тут вот. было ж такое Клинтон приезжал такая настальгія что был час калі ён ну с кінсьских хоть сустракался пры приезжали до да его коли ён быў не канчаткова як зараз міжнародным изгоем з якім ніхто не хоча сустракацца восьось нават гэты іністр замежных Ввенгрия які прилетел Ми факашенко мне сустялся думаю это Напомна, было пры сёння однозначсці этого визита напўно цвёрдое было решение венгерского боку все-таки на это не пайсці а Ну, ніхто з імі стракаецца кромея Пута і некалькіх еще постставецкіх лідараў і ему конечно хочется помарыць разумеце што все это толькі мары вот прыедзе байден в мінск і і будзе сустракацца з ім вырашаць сусветныя праблемы дарэчы цікавыя про тотыр год калі пасля нападу, Россия на Украіну 14 годзе быў мінскі фармат мінскія перамовы калі э, сюды прыліцелі мінск э, кіраўнікі Францыі Геррмаії таксама рассіі Украіны і, так і Лукашенко тады як уже сведчаць розныя запісы адтуль ха хотелў таксама мець ролю удзельніка гэтых перамоваў. Але все его рышучи просто отхіліли уперлись и он просто як он сам признался потом займался тым что подадавал каву вось маючи навазе что он не был ніяким удельником праады он ходил там от кабинета до да кабинета и передавал кто с кім что хо передать сустрэться то есть выконвал роли такого но ну, нето смешанное по межгорничные официантом и цікавые слова его пропольши вот калі это слово его вырвлось я думаю дака не все наши гледачи гэта могут сведовать но это же прямая цитата савецкай рыторыкі 39 году на ссср э, с одного боку неметчына фашистка напала на польшу а с другого боку сср э, вось вызвалила их яны называли гэта беларускі украінскі земли напал на польшу з усходу и тады как раз в советской риторыцы было что вот польша гиена и тому яна вартая того каб я поделлись так что не с главу его эта фраза выйшла з тых советских подручнікаў які он напэўна так любіць перасчитывать ну и таксама хотелалася бы значит что проч беларускіх дел прадстаўнікоў медыяў былі замежныя журналісты журналіст BBCBC для каго гэта стваралася картинка для ўнутранага карыыстальніка пака, паказаць что вось не толькі пу лукашэнкі там прысутнічаў а, ці стварыць нейкі іміджцінку на захадзе таксама для пытання хто хто на гэта купец Ну думаю на захадзе гэта уже нікога не цікавіць канешне для Э, ну я кажу набеглі напэўна нейкіе э, запросы на інтэв'ю які маглі накопиться за той месяцы все-таки пресссы выконвае сваю ролю тым больш пресс заходняяка ну, бере інтерв'ю самых розных дыктатараў і гэта ж э, корэспанэнт бессе мы уже можа забылі калі год назад ён браў інтэрв'ю лукашенко мы себе паводзял, вельмі себе годно паводзіл вельмі рашучыму адказывал дзе он переиграл лукашенко і напэўна Ну на гэты разЛукашенко его команда вырашыла не одного ад му склюзівна інтэв'ю а загнать его в кучу журналістами дзе на Ну, я количество там 90 в нулевым таких пресс-конференциях бывал ты сдаешь пытания тебе отключаюсь микрофон после этого лукашенко не что говорить ты хочешь нечто отказать он те же микрофон отключены это не диалог это не то что ты можешь нето заперрешить нейкую вострую фразу кинуть часаом просто люди издивляются чему там журналисты молчать не отказывают у их после пытания все отключается микрофон ты оходишь и просто и он в руках но ну, он тебя отключены так что безумноно в таком формате как мы бачим на экране где он не что говорить она сидять и ясно что там в не до да глыбокага інрвв'ю напэўна тое ж самае вырашылі вот зрабіць зараз на глыбокае індывідуальна інтерв'ю укашенко можа уже і не вырашыўсяця не ведаю звычайно вечером там пакажуць мо поўную версію мы што-небудзь убачым нейкіе цитаты які не было белта так часто бывае калі ведаеце спачатку нейкую цитату они не даюць потым спалохаліся і тут стат знішаюцца досюль восьосьці наадварот спачатку штосьці что Лашенко сказал не было праз пару дней Ён нехта там ім падкажа, што это важна, яны пачынаюць это знаўдаваць. Дзякуй вялікія вітальцы ганкоў, літычны аглядальнік быў гостцем студэі Белса.